Вітаю вас, гэта Магілёўшчына гістарычная з Алексеем Батюковым. Мы працягваем нашы гістарычныя відэалекцыі і пачынаем, як заўсёды, з таго, што адказваем на вашы пытанні пад мінулым ролікам. Наталья Ветрова задала такое пытанне, нават 3. Можа, вы ведаеце пра коней дрыкгантаў? А як перадавалася ўлада і які быў прыдворны этыкет? Пра тое, як перадавалася ўлада, напэўна, найлепш будзе расказаць, калі будуць выбары Стэфана Баторыя, гэта трошки пазней, і пра прыдворны этыкет, напэўна, пазней таксама будзе нагода пагаварыць, а пакуль што пра коні дрыкгантаў. Дык вось, пра коні дрыкгантаў трэба прызнацца, што сама гаспадарня Наталья, вот, як задала пытанне, также мне і інфармацыю пра гэта паведаміла, так што з мяне невялікі бонус. Ну, а пакуль што пра коні дрыкгантаў. Ну, гэтую частку пытання я возьму. На сёння пра іх распавядае Владзімір Караткевіч у дзікім паляванні караля Стаха у каласах пад сярпом Тваі. У Караткевіча гэта нейкая адметная парода, якая знікае вось у тыя часы, калі жывуць галоўныя героі гэтых раманаў. Даследчыкі, ну, людзі, которые цікавяцца гісторыяй коневодства, яны даўно зацікавіліся вось канкрэтна гэтым апавяданнем Владзіміра Караткевіча. Спачатку так падумалася, што многім падумалася, што ён прыдумаў проста у сваіх романтычных расповедах вось такую спецыфічную пароду коней. Слова дрыкгант сапраўды сустракаецца ў матэрыялах, у дакументах, у крыніцах часоў Рэчы Паспалітай. Так, дрыкганты, дрыганты сустракаюцца ў прамове Мілешкі, у Мацея Стрыйкоўскага, таксама ў некаторых судовых актах, але ў значэнні не як слова, якое азначае пароду коней, а як слова, которое азначало коня, які выдзяляецца сярод статку, як коня важака, коня правадыра статку, як коня жеребца вытворцу. Вось пад гэтым значэннем выкарыстоўвалася гэтае слово. Давайте зараз пабачым, як выглядалі гэтыя коні. Владзімір Караткевіч меў на ўвазе, у прынцыпе, коней эпохі Рэчы Паспалітай, найбольш распаўсюджаных, якімі карысталася шляхта, якіх разводзіла шляхта і магнатэрыя. Дык вось такія спецыфічныя коні, іх потым будуць называць у Еўропе экус палонікус, коні польскія. Яны сапраўды вызначаюцца і выдзяляюцца ў асобную пароду на перыяд існавання Рэчы Паспалітай, і адрозніваліся яны вось менавіта такой асаблівай стаццю, высокая паднятая галава, моцны круп. Таксама адметныя рысы гэта пегасць. Вось, напрыклад, як выглядае конь Яна Сабецкага, караля Рэчы Паспалітай. Дык вось, пегасць і яшчэ адна адметная рыса, якая выдзяляе коней вот польскіх коней Рэчы Паспалітай, як і венгерскіх коней, гэта схільнасць да інахадзі. А інахадзь гэта менавіта тое, чым адрозніваюцца і дрыкганты Владзіміра Караткевіча. Менавіта па гэтаму яны маглі так лёгка прасоўвацца па балотах. Ну, а як узнікла гэтая парода коней, існуе верагоднасць, існуе меркаванне, найбольш распаўсюджанае, што ў выніку селекцыі і змешвання коней усходніх з коньмі заходнееўрапейскія коні, яны менавіта гадаваліся пад цяжка ўзброеную конніцу, але коні пад цяжка ўзброеную конніцу, яны, як правіла, былі ціхаходнымі, іх бег хутчэй нагадваў лёгкую рысь, а спалучэнне фізічнай моцы гэтых коней з хуткасцю усходніх коней, напэўна, якія патрапілі праз Венгрію таксама, але найбольш, канешне, коней сюды пастаўлялі татары, таксама многія коні былі захопленыя падчас бітваў у палон у якасці трафеяў. Дык вось, спалучэнне гэтых усходніх хутканогіх коней з моцнымі трывалымі конямі заходнееўрапейскімі і далі такіх вось спецыфічных баявых коней эпохі Рэчы Паспалітай, функцыі якіх заключаліся ў тым, каб хутка перамяшчацца на доўгія адлегласці, быць псіхічна трывалымі, каб вытрымліваць гукі стрэлаў, каб, значыць, вытрымліваць шум пер'яў за спінамі крылатых гусар. І гэтыя коні, яны былі даволі папулярныя, даволі знакамітыя ў Еўропе тых часоў. Так, ну гэта вось пра коні дрыкгантаў, а невялічкім бонусам будзе тое, што я раскажу яшчэ і пра сабак, якія былі вельмі папулярныя ў гэты час і выкарыстоўваліся на паляваннях і дажылі да нашага часу. І ствараюць зараз
такую специфичную породу, которую недавно зусім адрадзілі у нас на Беларусі, як беларускі ганчак. Гэта порода, якая зацверджена рэспубліканскім кіналагічным саветам беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў. Гэта адроджаная порода, стандарт якой быў зацверджаны ў 2018 годзе. У пісьмовых крыніцах ганчакі гончыя сустракаюцца ўжо ў песні пра зубра Міколы Гусоўскага, і таксама яны сустракаюцца часам у некаторых судовых дакументах, судовых актах. Дык вось, гэтая сабака, як лічаць даследчыкі, яна паходзіць ад польскага огара. Польскі огар у перакладзе так і будзе гончая, ганчак. Польскі огар быў запазычаны ў заходняй Еўропе, быў вельмі папулярным у Рэчы Паспалітай, як дапаможная сабака падчас палявання. Калі магнатыры і шляхта моцна захаплялася паляваннем, але, як мяркуецца, прыкладаў 19 стагоддзі гэтая порода, польскі огар, пачынае знікаць у Рэчы Паспалітай, паколькі збяднелая шляхта ўсё менш мела магчымасцю падтрымліваць чысціню пароды, і гэтая порода паступова пачынае змешвацца з беспароднымі сабакамі, з іншымі пародамі. І ў выніку, калі ў 20 стагоддзі адзін польскі кінолаг, якога звалі Пётр Картавік, вырашыў заняцца адраджэннем гэтай пароды, то ён даведаўся, што найбольш чыстыя прадстаўнікі гэтай пароды яны знаходзяцца на тэрыторыі сучаснай Беларусі, на Крэсах. Ён вывез з Беларусі 3 сабакі, заснаваў ферму, якую назваў Скрэсов, і у выніку адрадзіў пароду, которая цяпер так і вядомая у свеце як польскі огар. Давайте пабачым прадстаўніка канкрэтна ўжо зараз польскага огара. Вось гэтая сабака. Дык вось, па сутнасці, вось гэтыя беларускія гончыя, которые яшчэ захоўваліся ў нашых паляўнічых, яны сталі асновай для сучаснага польскага огара ў 1950-х годах. У 1980-х польскія кінолагі яшчэ прыязджалі ў Беларусь для того, каб тут узяць зноўку чысты біялагічны матэрыял, для того, каб палепшыць сваю селекцыю. Але гэта прывяло да таго, што беларускі кінолаг зацікавіўся тэмай захаванасці вось такой чыстай пароды сабак у нас на Беларусі. Гэтага кінолага, ён сам маладзечна, завуць Владзімір Лазаренка. І ён, уласна, заняўся адраджэннем, уласна, беларускага ганчака, беларускай гончай пароды. Владзімір Лазаренка аб'ехаў усю Беларусь, выбраў 30 прадстаўнікоў найбольш характэрных, блізкіх вось да гэтай пароды. Вось можна побачыць адзін з выпадкаў, калі сабраліся паляўнічыя вось з сабакамі гэтай пароды, беларускі ганчак. Дык вось, гэтыя ўсе мерапрыемствы па адраджэнні беларускай пароды, а гэта адзіная парода сабак, которая менавіта такую назву мае, беларускі ганчак, беларуская парода. Дык вось, усе гэтыя мерапрыемствы былі здзейснены ім у 2004-2008 годах, і вось ужо зараз мы маем, уласна кажучы, такую пароду. Што самае цікавае асабіста для мяне, я менавіта гэтую сабаку, такую сабаку гэтай пароды цудоўна памятаю з дзяцінства. Я кожна лета праводзіў у вёсцы адраджэнне на Друці. У нас у вёсцы быў паляўнічы, якога звалі Мікалай Сталяроў, і ў яго была менавіта такая сабака. Яшчэ ў 80-х, у 90-х годах, я цудоўна памятаю, яе звалі Буран. Это было першае пытанне, а другое пытанне пад мінулым ролікам задаў Уладзімір Руды. Узгаданы гарнізон у Прапойску складзены з казакаў. Менавіта гэтыя казакі, хто яны этнічна, геаграфічна, мясцовыя ці нанятыя з паўднёвых рэгіёнаў. І было б ужо зусім цікава даведацца пра тыповы склад гарнізонаў ВКЛ, вайсковыя фармаванні ўзбраення. Пачну на адказ на гэтае пытанне з канца. Я ўжо расказваў пра войска ВКЛ. Па сутнасці, тыповыя прадстаўнікі войска, конніца, цяжка ўзброеная конніца, лёгка ўзброеная конніца магла ўваходзіць у склад гарнізонаў пры неабходнасці, асабліва ў часы войнаў. Але асноўны склад гарнізонаў гэта драбы. Пра драбаў я таксама расказваў. Гэта пехота, узброеная па 3 тыпах. Гэта былі драбы пехацінцы, якія былі ўзброеныя шчытом і мечом, кордам. Іх звалі павезнікі. Таксама былі стральцы, которые першапачаткова карысталіся лукамі і арбалетамі, але ў пачатку 16 стагоддзя
яны паўсюдна пераходзяць на агнястрэльную зброю. І трэцяя група драбаў гэта капійнікі, якія карысталіся коп'ямі альбо таксама алебардамі. Такім было тыповае ўзбраенне гарнізона беларускіх замкаў гэтага часу, усходніх замкаў. Ну а паяўленне казакаў у прапойску гэта такая даволі широкая разгорнутая тема, которую, я думаю, что тягне за собой практично усю сённяшнюю лекцию. Таким чином, казаки и якая роля была Магілёўшчыны ва ўзнікненні гэтага тыпу, гэтага воінскага саслоўя. Таким чынам, наша сённяшняя тэма гэта казакі. Пачну я з канца. З таго, што акрэслім, калі яны, як воінскае саслоўе, знікаюць, у прынцыпе, са старонак гісторыі. Гэта, канешне, полымя грамадзянскай вайны і рэвалюцыі 1917 года. Пра іх вельмі трапна выказаўся філосаф Арнальд Тойнбі. Я зачитаю. Ён рэгіструе стан казакаў вось на момант іх апафеозу, на момант, калі казакі гэта воінскае саслоўе ў расійскай імперыі пачатку 20-го стагоддзя. Дык вось казакі, раскіданыя на велічэзнай тэрыторыі, казацкія грамады, засялялі вялікую тэрыторыю, што цягнулася праз усю Азію ад Дона да Уссурыі, і паходзілі яны ад адной матчынай грамады сечавага таварыства дняпроўскіх казакаў. Дык вось гэтае сечавае таварыства дняпроўскіх казакаў, яно ў сваім развіцці да той велічэзнай арміі, которая будзе ў пачатку 20-го стагоддзя, прайшла пэўныя ключавыя этапы. Гэтымі ключавымі этапамі стануць паўстанні казакаў супраць шляхты у ранняй Рэчы Паспалітай. Гэтыя паўстанні былі звязаныя з тым, што казакі патрабавалі роўнасці ў сваіх прывілеях і правах з шляхтай. Яны мелі на гэта права, паколькі яны рэальна абаранялі дзяржаву ў гэты час і вялі войны, у той час як шляхта паступова ухіляецца ад удзелу ў баявых дзеяннях, і казакі патрабавалі да сябе роўных адносін, хаця б роўных адносін, як і да шляхты. Гэта было нярэдкімі прычынамі казацкіх паўстанняў канца 16-го, пачатку 17-го стагоддзяў. Пазней казакі пярэйдуць пад пратэктарат расійскай дзяржавы і увойдуць у склад, уласна кажучы, дзяржаўнай расійскай сістэмы. Вось так яны пярэйдуць потым у такі стан воінскага саслоўя Расійскай імперыі. Ну а першапачаткова ўзнікненне казацтва звязана з заснаваннем валынскім князем Дмітрыем Вішневецкім у 1555, дзесьці кажуць яшчэ пра 1556 год, замка на выспе Малая Хортица на Дняпры. І гэты замак будзе правобразам пазнейшай запорожскай сечы. Мы пра гэта яшчэ пазней, канечне, будзем расказваць. Дмітрый Вішневецкі стане, па сутнасці, першым казацкім гетманам, але да Дмітрыя Вішневецкага была яшчэ свая гісторыя казацтва, такая перадгісторыя казацтва, якая цесна сплецена з гісторыяй Магілёўшчыны. Гэта гісторыя, звязаная з асобай, па сутнасці, стваральніка казацтва, стваральніка казацкіх залогаў, которые пачнуць першымі выконваць функцыю абароны земляў Вялікага княства Літоўскага ад татарскіх набегаў. Адным з першых ідэяў выкарыстоўваць казацтва для абароны паўднёвых земляў ВКЛ быў Жыгімонт Стары. Ён выказаў гэтую ідэю яшчэ ў пачатку 1500-х гадоў, але асноўную функцыю у практычным прымяненні гэтай ідэі у арганізацыі першага казацкага войска выканаў намеснік крычаўскі Астафій Дашковіч. Ён паходзіў з баярскага роду з паўднёвай Кіеўшчыны. Ён служыў яшчэ Александру Егілончыку. Пры ім, пры каралі Александры, ён стаў старастай крычаўскім. Крыху пазней ён стане старастай і прапойскім. Пазней яму дадуць у староства яшчэ таксама Канеў і Чэркасы. Гэта на поўдні Украіны. Цэнтральна-паўднёвая частка Украіны. Ён разам з мсціслаўскім князем Міхаілам Жыслаўскім удзельнічаў у бітве 1501 года пад Воршай. Ён таксама удзельнічаў у бітве пад Відрошай, быў паплечнікам Канстанціна Астрожскага. У 1504 годзе пад пагрозай смяротнага пакарання з-за паклёпу ён уцячэ з Вялікага княства Літоўскага у Масковію. Там ён прысягне маскоўскаму цару. Вось, дарэчы, партрэт Астафія Дашковіча ўжо ў сталым узросце. Гэта партрэт работы Яна Матейкі.
Дык вось пасля таго, як ён прысягнуў маскоўскаму цару, ён яшчэ удзельнічаў у спробе арганізацыі паўстання Міхаіла Глінскага у ВКЛ. Беспаспяхова ён узначаліў 20-тысячны атрад, які ж павінен быў прыйсці на дапамогу Міхаілу Глінскаму, але не спатрэбілася гэтая дапамога, як мы памятаем, была у нас на гэту тэму лекцыя. Пазней ён уцячэ з Масковіі следам за Канстанцінам Астрожскім. Канстанцін Астрожскі, ён такім чынам паступіў, ён паведаміў, што пойдзе, значыць, на заходнія межы маскоўскай дзяржавы, калі ён знаходзіўся ў палоне у маскоўскага цара, для агляду войска. Ён абавязаўся служыць маскоўскаму правіцелю, але пад выглядам вось гэта агляду войска ён узяў і уцёк у Вялікае княства Літоўскае, і следам за ім прыкладна такім жа шляхам накіраваўся і Астафій Дашкевіч. Тут яго прынялі пры двары і прабачылі яму гэтую папярэднюю здраду. Ужо гэта было ў часы правлення Жыгімонта. За яго паклапаціўся Канстанцін Астрожскі і яшчэ адзін паплечнік, які потым будзе пастаянна побач з Астафіем Дашковічам, гэта Працлаў Ланскаронскі. Яшчэ адзін выбітны дзеяч, военачальнік гэтага часу і яшчэ адзін заснавальнік альбо сузаснавальнік казацтва, на роўных з Астафіем Дашковічам. Да гэтага часу сярод даследчыкаў няма адзінай думкі, хто з іх быў першым казацкім атаманам, ці то Дашковіч, ці то Ланскаронскі. Ну а сам Працлаў Ланскаронскі, ён прадстаўнік славутага знакамітага польскага шляхецкага рода, рыцарскага рода. Перад вось гэтымі ўсімі падзеямі ён атрымаў адукацыю, цудоўную рыцарскую адукацыю ў заходняй Еўропе, і ён на тэрыторыі паўднёвых земель Вялікага княства Літоўскага заняўся таксама, як і Дашковіч, арганізацыяй казацкага войска. Яны потым будуць сумесна рабіць воінскія выправы супраць татар і супраць Масквы. Дык вось, калі Астафій Дашковіч вярнуўся ў ВКЛ, яму вярнулі ўсе яго маёнткі, у тым ліку і Прапойск, і Крычаў. Таксама ён быў яшчэ і старастам Чачэрскім. На ўсіх гэтых землях ён, дарэчы, праводзіў вельмі жорсткую палітыку павелічэння падаткаў, павіннасцяў. Ён усе сродкі, которые атрымліваў за гэты кошт, потым накіроўваў на арганізацыю свайго вось гэтага войска, якое хутка будзе ім стварацца. Жывучы у Крычаве, жывучы ў Прапойску, ён тут аб'ядноўвае вакол сябе людзей, которые хацелі бы ўвайсці ў склад яго дружыны, яго воінскіх фарміраванняў. Пасля таго, як ён быў прызначаны старастай Чаркасскім і Канеўскім, ён актыўна бярэцца за абарону, уласна кажучы, прыступае да фарміравання вось гэтага казацкага войска. Ён бярэцца за абарону паўднёвых земляў Вялікага княства Літоўскага. Пра яго гэты перыяд сказана наступнае ў крыніцах. Ён прыйшоў на астравы Дняпроўскія да тамашніх рассеяных воінаў і знайшоў іх неўладкаванымі. Як толькі ён з'явіўся, яго выбралі кашавым. Адразу ён падзяліў сваіх воінаў на сотні і дзесяткі і выдаў ім кожнаму стрэльбу і шаблю. Выбраў ім начальнікаў і ўвёў падпарадкаванасць падобную да рымскай. Гэта, па сутнасці, і было вось тым самым першым крокам па стварэнні такога рэгулярнага казацкага войска. Астафій Дашковіч неаднаразова выступаў перад прадстаўнікамі сейма Вялікага княства Літоўскага, перад каралём Жыгімонтам, пра неабходнасць выкарыстоўваць казакаў, которые тады вось такімі рассеянымі групамі ўжо знаходзіліся вось на парогах, дзесьці на памежжы паміж ВКЛ і крымскім ханствам. Ён прапановаў канкрэтныя захады стварыць тут крэпасць, тут дзесьці на астравах, блізка да парогаў дняпроўскіх, каб у гэтай крэпасці быў гарнізон з 2000 чалавек, каб гэты гарнізон кантраляваў тыя ўсе пераправы, которымі карыстаюцца татары для набегаў на землі ВКЛ, але гэтыя ўсе яго прапановы былі праігнараваныя па сутнасці, а сама па сабе гэтая ініцыятыва будзе рэалізавана толькі пазней, калі вось у 1555-1556 годах Дмітрый Вішневецкі будзе засноўваць замак на востраве Малая Хортица, і калі частку казакаў прымуць на дзяржаўную службу, гэта адбудзецца ўжо пры Жыгімонце Аўгусце, пры наступным каралі у 1572 годзе. Гэтая частка казацтва, якая пярэйдзе на службу да караля Рэчы Паспалітай, яна атрымае назву рэестравыя казакі. Але гэта будзе пазней. Зараз жа
бачачы такое ігнараванне сваіх ініцыятыў, Астафій Дашковіч самастойна займаецца арганізацыяй войска. Па сутнасці, гэта стала яго прыватнай ініцыятывай. Ён узброівае гэтае войска. Сумесна з Предславам Ланскаронскім ён арганізуе некалькі паходаў супраць татар, супраць крымскіх татар, у прыватнасці на горад Белгарад, Днястроўскі, які тады падпарадкоўваўся крымскаму ханству. Тут ён сумесна з Предславам разбівае войска татар. Крымскі хан звярнуўся да Жыгімонта Старога з патрабаваннем патлумачыць, што за воінская выправа адбылася супраць яго земляў, ці не здзейсніў такім чынам напад у мірны час кароль і вялікі князь літоўскі, на што Жыгімонт сказаў: гэта не мы, гэта казакі. Ну, нібыта самастойна нехта на вас напаў, мы тут не нясем за гэта адказнасці. І гэта было першым выпадкам, калі казакі у такой якасці, як такая воінская сіла, праявіла сябе супраць татар, і калі яна была занесеная ў хронікі і крыніцы. Так, у Гваньіні сказана: на той час пачулі пра казакаў, вось канкрэтна пра гэтую выправу. Гэта была выправа 1516 года. На той час пачулі пра казакаў, што татары нашым прычынялі тое казакі, помсцілі ім тым самым. Арганізацыя войска Дашковічам, яна таксама ўключала ў сябе і клопат пра тое, каб гэтае войска добра харчавалася, добра зімавала. Летам яны жылі на астравах непадалёку ад дняпроўскіх парогаў. Усе гэтыя прадстаўнікі войска на зіму, іх адпускалі да хаты. Тыя з іх, хто не меў уласнага дома, каму не было куды ехаць, яны ўсе зімавалі. Яны не маглі зімаваць у Каневе і ў Чэркасах у гэты час. Напэўна, потому што гэтыя гарады не маглі размясціць такую колькасць людзей, не маглі забяспечыць, можа, правіянтам такую колькасць людзей у гэтым месцы у гэты час. Па гэтаму частка казацтва у гэты час на зімоўку перабіраецца ў Прапойск і ў Крычаў, а таксама ў Чачэрск. Сюды вось на землі Магілёўшчыны. Вось тут на Магілёўшчыне яны зімуюць, тут яны, напэўна, таксама папаўняюцца маладымі людзьмі, которые хацелі здабыць воінскую славу і разбагацець на рабаваннях татар. Вось такім непасрэдным чынам Магілёўшчына выступіла адным з рэгіёнаў, які спрычыніўся да стварэння казацтва як такой з'явы, як такога феномена. Пазней для зімоўкі казакаў спецыяльна з гэтай мэтай будзе пабудаваны горад Чыгірын. Такім чынам, вось на той самы час, пра который мы расказваем зараз у гэтай серыі лекцый, у 1520-х, у 1530-х годах, а Астафій Дашковіч ён дажыве до 1536 года, мы будзем бачыць вось гэтую ініцыятыву, прыватную ініцыятыву па стварэнні казацкага войска, і мы бачым з вами удзел у гэтым канкрэтна жыхароў Магілёўшчыны. І пазней гэта ініцыятыва будзе развівацца на працягу наступных дзесяцігоддзяў. А наконт пытання, якое задаў Уладзімір Руды, дык кім былі тыя самыя 10-20 казакаў гарнізона ў Прапойскім замку, канешне, зараз сказаць цяжка, потому што гэта маглі быць як адносна іх этнічнага паходжання, геаграфічнага паходжання. Сказаць цяжка, гэта былі абсалютна, тут ужо відавочна, што гэта былі казакі, якіх сюды прыцягнуў Астафій Дашковіч, але з якіх канкрэтна земляў паходзілі гэтыя казакі. Гэта былі мясцовыя казакі, которые як бы попалі ў арбіту яго тэмпераментаў, у арбіту яго зацікаўленасцяў і увайшлі ў склад войска. Ці гэта былі казакі тыя самыя, которые хадзілі на парогах дняпроўскіх яшчэ і да гэтага. Сказаць не то, што цяжка, сказаць немагчыма, паколькі такіх запісаў не засталося, не магло, в прынцыпе, застацца. І яшчэ один момант. Такім чынам Дашковіч ён выкарыстаў казакаў, которые ўжо былі. Значыць, казакі былі тады яшчэ і да пачатку 16 стагоддзя вось у гэтым рэгіёне, няхай не арганізавана, але ўсё ж такі як з'ява яны тут рэгіструюцца. Я крышачку паглыблюся ў часе у гісторыю казацтва. Яны упершыню паяўляюцца ў гістарычных крыніцах яшчэ ў 14 стагоддзі. Лічыцца, што іх першая дакладна установленая згадка пра казакаў размяшчаецца у кнізе, которая называется «Кодекс Куманікус». Гэта слоўнік палавецкай мовы. Такім чынам, гэтае слово полаўцы выкарыстоўвалі ў гэты час, і яно было запісанае. Само па сабе слово «казак» абсалютна відавочна, гэта тут сходзяцца ўсе практычна даследчыкі, мае тюркскае паходжанне. У рознай колькасці значэнняў яно выкарыстоўвалася. Яно азначала чалавека адзінокага, чалавека, который падарожнічае, бадзяецца. Гэтае
Гэта ж слова з'яўляецца саманазвай сучаснага народа казахаў. Саманазва казахаў менавіта казак. Літару Х прымянялі для того, каб адрозніваць іх, у часы Расійскай імперіі і ў савецкія часы, і зараз для того, каб адрозніваць ад гэтага воінскага саслоўя казакаў. І слова і з'ява казак вось у сваёй ранняй іпастасі, у часы, калі яшчэ гэта была з'ява распаўсюджаная ў тюркскіх народаў, хутчэй за ўсё характарызавала людзей адзінокіх, якія збіраліся ў невялікія ватагі, у банды, у групы, у атрады, займаліся і рабаўніцтвам, і, магчыма, воінскімі выправамі. І іх рэгістрацыя вось у раёне дніпроўскіх парогаў, крыху на поўдзень ад Кіеўшчыны сучаснай, таксама звязваецца з магчымымі рэшткамі тюркскага насельніцтва, якое служыла яшчэ кіеўскім князям, так званыя чорныя клабукі, альбо, магчыма, гэта рэшткі полаўцаў, альбо, магчыма, гэта рэшткі хазар. Дарэчы, самі казакі пазней звязвалі сваё паходжанне менавіта з племенем хазар. Дык вось гэтыя рэшткі тюркскага насельніцтва, якія маглі тут такой вось разрозненай масай асядаць на дніпроўскіх парогах, яны, уласна кажучы, верагодна, заклалі аснову для фіксацыі тут гэтай назвы. Ну, а канкрэтна ў часы, калі казацтва арганізоўваецца вось Дашковічам і паплечнікамі і яго наступнікамі, то асноўны этнічны складнік казакаў гэта нашчадкі рускіх баяр ВКЛ, гэта незнатныя вайсковыя служылыя сяляне, которые не мелі шляхецкага стану, але мелі вопыт і прагу весці войны. І таксама значную частку казацтва складаюць сяляне і мяшчане беглыя, уцекачы і проста выхадцы са сваіх месцаў туды на ніз. У нас у магілёўскіх некаторых крыніцах, у некаторых судовых актах рэгіструюцца такія людзі, которые сышлі на ніз. Па Дняпры, значыць, вось туды на парогі, у Запорожскую сеч. Яны трапляюць на старонкі судовых кніг магілёўскага магістрата, потым у 16 стагоддзі і пазней. Вось гэтыя людзі, яны, уласна кажучы, потым і складуць аснову таго казацкага войска, которое мы будзем знаць ужо ў часы росквіту казацтва на тэрыторыі Украіны у 16-17 стагоддзях. Вось на гэтым усё на гэты момант. Глядзіце нас, задавайце свае пытанні, подписывайтесь на наш канал. Усяго вам добрага, да пабачэння.